Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Янку Брыля. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Народны пісьменнік у народнай памяці. Сапраўды варта пачаць з такога уступу, што Янка Брыль, ён пакінуў значны след у гісторыі беларускай літаратуры, беларускай культуры. Ягоным імем названа вуліца у Менску, у іншых гарадах, выдадзены зборы ягоных твораў, ёсць мемарыяльныя дошкі, шыльды. Ён сапраўды быў чалавекам, які адлюстроўваў сваю біяграфію, а біяграфія ў яго праходзіла ў надзвычай складаныя моманты нашай гісторыі ў літаратурных творах. І праз сваіх герояў ён паказваў у нейкім сэнсе і сваё жыццё. А ён жыццё праходзіў разам з народам, калі можна так сказаць. Таму, безумоўна, ён народны не толькі фармальна, это званне ён атрымаў у 1981 годзе, але і народны ў тым сэнсе, што ягоная творчасць была прысвечана тым людзям, з якімі ён сутыкаўся і абагульнена ў літаратурных вобразах на цэлы беларускі народ. Біяграфічныя звесткі. Нарадзіўся 4 жніўня 1917 году у Адэсе, дарэчы. Трэба разумець, што вялізная імперія, якая панавала на тэрыторыі Беларусі ўжо 125 гадоў, яна рушылася ў гэты час. Мікалай II адрокся, быў часовы ўрад. Стала зразумела, што так ці інакш Беларусь можа атрымаць дзяржаўнасць, сваю незалежнасць. Ягоныя бацькі былі выехаўшы вось у той час, ягоны тата, дарэчы, чыгуначнікам працаваў, выехаўшы ў той час па-за межы Беларусі, і ён быў чалавекам, які нарадзіўся ў іншамоўным, іншакультурным асяроддзі, але ўжо ў 1922 годзе, калі яму споўнілася 5 гадоў, сям'я пераехала ў Беларусь. Это вёска Загор'е ці Загора, Караліцкага раёну сучаснага Гарадзенскай вобласці. Вучыўся ў сямігодцы ў Наваградскай гімназіі, служыў у войску польскім у час пачатку Другой сусветнай вайны, патрапіў у нямецкі палон, 2 гады быў у палоне, уцёк з палону, партызаніў на заходняй Беларусі. Быў намеснікам рэдактара некалькіх беларускіх часопісаў, стаў народным пісьменнікам і праславіў беларускую літаратуру. Пражыў 88 гадоў і сышоў жыцця ў 2006 годзе. Творчасць і пераклады. Наконт творчасці вельмі цікавы момант, што першыя яго вершы, а ён на пачатку быў вершаскладальнікам, як ён казаў, што рыфма мне ўдавалася, але не кожны, той, хто можа рыфмаваць, ёсць паэтам. Ён сам такое інтэрв'ю казаў. Былі апублікаваныя яшчэ ў другой палове 30-х гадоў у заходнебеларускім часопісе «Шлях моладзі». Пасля гэтага ён у асноўным пісаў прозу. Самы яго знакаміты раман «Птушкі і гнёзды». «Птушкі і гнёзды» гэта ён апісвае свой уласны ваенны досвед. Галоўны герой, вось Алесь Руневіч, ён праходзіць праз нямецкі палон, уцёкі, партызанка. І што цікавы момант для яго, тое, што ён апісвае Германію. Ён апісвае, як жылося ў Германіі. І ён спрабуе зразумець, як жа ўзяўся фашызм, адкуль. Такія людзі жывуць, здаецца, знешне спакойныя, знешне яны ніякага зла такога вялікага яму не чыняць, але вось ёсць фашызм. І вось гэта даследуе ён. І таму крытычныя водгукі былі не заўсёды, што ён там нейкім чынам робіць рэверанс у бок ворага і гэтак далей. Пераклады. Пераклады асабліва любіў пераклад Льва Толстога. Яму нават закідвалі пра тое, што вось Леў Толстой і гэта непраціўленне злу гвалтам, вось тое, што прапаведаваў Толстой, для Брыля самога стала ягонай сутнасцю. Вельмі любіў Гоголя таксама. Ромена Ролана перакладаў, польскую паэзію і польскую літаратуру. Таксама ён асабліва Элізу Ажэшку любіў, польскамоўную ў гэтым сэнсе, і стварыў вялікую нізку такую перакладаў. Таму і паэт, і пісьменнік, і перакладчык. Янка Брыль і ягоны ўдзел у грамадскім і культурным жыцці Беларусі.
Сапраўды ён быў чалавекам, які не ставіўся абыякава да таго, што адбываецца ў краіне. Ну, па-першае, што заканчэнне Другой сусветнай вайны яно прывяло краіну да такой разрухі. Было ўсё вось разрабавана, было паднішчана. І ён так ці інакш удзельнічаў у аднаўленні краіны. Ён удзельнічаў у захаванні нашай нацыянальнай памяці. Вось гэта Брыль, Калеснік і Адамовіч. Паездка па Беларусі і кніжка дакументальнай аповесці «Я з вогненнай вёскі». Ну, гэта шэдэўр па тагачасных ды па сучасных мерках. Намеснік рэдактара «Полымя», намеснік рэдактара «Маладосці», выпускаючы рэдактар выдавецтваў беларускіх. Удзел у Саюзе пісьменнікаў, быў сакратаром Саюза пісьменнікаў. Ну, фактычна ён быў чалавекам, які стаяў ля вытокаў незалежнасці Рэспублікі Беларусь. Удзел вось у гэтым грамадскім руху за незалежнасць Беларусі. Таму, безумоўна, удзельнічаў. Цікавыя факты з біяграфіі. Ну, вось можна казаць пра ягонае знаёмства і супрацоўніцтва з Караткевічам Уладзімірам. Па-першае, што яны былі суседзямі. Яны жылі на адной пляцоўцы. І там нават было такое, што аднойчы Адам Мальдзіс, калі прыбіваў цвік, каб павесіць карціну ў доме Караткевіча, цвік іншым бокам вылез у кватэры Брыля. І вось жонка Янкі Брыля, яна прыбегла і кажа, што вы робіце? Вы ўсе шпалеры мяне папсавалі. Ну, яны там зноў жа сустрэліся і пачалі размаўляць пра літаратуру. Як жа ж так адбылося, што адзін пісьменнік папсаваў сценку другому. Ну і вось ён напісаў эсэй такі «Мой Караткевіч» на угодкі смерці Караткевіч. Караткевіч яму прысвяціў некалькі апавяданняў і вельмі добры водгук даў на «Птушкі і гнёзды». Вось гэта сапраўды было для Янкі Брыля вельмі важным момантам таго, што вось знаёмства з Караткевічам яно на працягу 30 год і ліставання з Караткевічам, вось лісты гэтыя. Ён дзяліўся ўсім фактычна, што адбывалася ў ягоным жыцці. І таксама ён разумеў, наколькі складана Караткевічу прабіваць свае вось творы, раманы. Ён ухваліў, калі Караткевіч сумняваўся, ці трэба выдаваць «Дзікае паляванне караля Стаха». Менавіта падтрымка Брыля стала для яго канчатковым. Ну, ён сказаў, добра, значыць, дзядзька Брыль, ён ведае справу. Якую ролю мае беларуская мова ў грамадстве паводле Янкі Брыля? Вось тут вельмі важны момант. Янка Брыль, ён заўсёды стаяў на той пазіцыі, што беларуская мова павінна гучаць на ўсіх узроўнях. І калі ён займаў нейкія наменклатурныя пасады, і калі ён уваходзіў у склад Верховнага Савету, ён заўсёды быў за тое, каб беларуская мова яна ўжывалася ў грамадстве. Ён лічыў, што беларуская мова і беларуская літаратура вельмі шчыльна звязаныя. І ў ягоных дзённікавых запісах ёсць, што адзіны спосаб павялічыць папулярнасць беларускай літаратуры – это павялічыць папулярнасць беларускай мовы. Гэта ў пэўным сэнсе было ягоным крэдам. Янка Брыль у роднай вёсцы арганізаваў драматычны гурток і ставіў там творы беларускіх, польскіх, рускіх аўтараў у перакладзе на беларускую мову. У кнігах нашага гістарычнага госця прадстаўлены амаль усе жанры сучаснай прозы. Алесь Адамовіч пісаў: «Чытаю Брыля і думаю пра багацце, якое прынёс гэты аўтар у нашу літаратуру. Багацці народных тыпаў, сапраўднай беларускай мовы, шчырасці, кахання». Давайте і мы пазнаёмімся з глыбокай народнасцю прозы Янкі Брыля.